І знову неділя, знову вечір, і знову вітаю вас усіх, хто тим чи іншим чином, мабуть, навіть і не в неділю, і ввечері, мабуть, у записі глядіть це все, але так чи інакше потрапив на мой канал і глядіть це все. Одразу там, коли хтось є в чатику, напишіть, як ви ласкаєте, все добре звуком, тому що сьогодні я не з комп'ютера, тому що комп'ютер трошки, скажімо так, модернизуется, и там возникли из этого проблемы, тому довелося мне его покинуть контору, яка його, власне, модернізує. Тому зараз я з ноутбука, в принципі, нічого майже не змінилося, єдине, що тут все переподключалося. Ось, і, по тим, що я бачу, звук нормальний, принаймні з програми. Іде, як його там, як його, власне, чутно, це мені вже не відомо. Тому що я сам себе не чую, тому що буде реха тоді видавати. Ну, сподіваємося, що все, в принципі, добре. І в принципі, тоді почнемо. Вітаю одразу Анкл Хога, який тут хвилин, напевно, за 20 ще тут відзначився у чатику. І Ганну Білков так само вітаю. Чи все добре, до речі. Звук погано, що саме в ній погано. Зараз, давайте. Наскільки це навчимо. Просто я сам не чую, і тому складно. Зараз. А ось так, коли взяти. Трошки ось я там змінив наладки, чи так добре, чи погано. Напишіть, будь ласочка. Бо я не можу чути сам себе. У меня у ноутбука только один выход на 3,5 мм, и это выход занятый микрофон. И не могу я сам себе почуть. Так, давайте, как было простее, я просто возьму, подключу наушники. Трошки технічних питань, подключу наушники, как все могу себе почуть, как дознаться, в чем, в принципе, проблема. Потому что так можно бесплатно просто этим заниматься. Просто почуть, что саме там так погано. Так, дайте законнектились мои наушники. Зараз би ще почуть самого себе щось не хоче воно. Тепер добре, коли в наушниках. Напевно, просто, мабуть, реха йшло і... Короче, ладно, нехай будуть підключені наушники. Просто, напевно, щось і зв'язано з тим, що захоп гуку з цього, з працовного стола. Ніяк йшов, при тим, що він відключений, в принципі, але добре. Зараз нібито все в навушники йде, хоча в наушниках нічого іншого. Так, ну не глядячи на те, що я раз все добре вже, тоді добре. Тоді протягнемо. Хутенько вирішили технічне питання. Новин, насамрэч, на тижні не так уже шмат було. Там, можна сказати, вони всі висмоктані з пальця. Але вони такі більш глобальні і більш такі на будущее.
Ну, одно з галоўных пытанняў гэта Сірія. Безумоўна, Сірія, таму што ў Сірыі прыйшла да ўлады новая ўлада, Асад уцёк у Маскву, дзе яму надалі статус палітычнага, ці якога, не ведаю, уцекача, і пры гэтым ён яшчэ там некалькі мільёнаў, мільярдаў, не ведаю, там, якія самаадзінкі, якая колькасць нулёў у тых сродках, якія ён з сабой яшчэ прыхапіў, і там нават мемы былі пра тое, што гэта самы багаты ў свеце уцякач. Ось таму такая досыць камічная сітуацыя. Пры гэтым у Сірыі ўсё пакуль што невядома. Там нейкі свой урад яны збіраюць з гэтых самых уласна апазіцыйных паўстанцаў, выпускаюць людзей з турмаў, даведваюцца пра тое, што ў гэтых турмах все вельмі і вельмі не адпавядае гэтым самым ООНаўскім канвенцыям і гэтак далей, што, в прынцыпе, нікаго не дзівуе. Ось. І зараз пачынаецца, скажем так, падзел сфераў уплыву сама ў Сірыі. Таму што, хутчэй за ўсё, нягледзячы на тое, што там Эрдаган кажа, што ён там ніяк Турцыя не прычэтна да вось гэтага паўстання, і ніякім чынам там турэцкая ўлада не спрыяла вось там узбраенню і нейкай іншай дапамогі, мабыць, там з выведнымі дадзенымі і гэтак далей. Нягледзячы вось на гэта ўсё, ўсё ж такі Турцыя застаецца і лічыць, прынамсі, адным з тых вытокаў, які, уласна, будзе зараз уплываць на тое, які урад будзе ў Сірыі і каму ён будзе больш лаяльны, каму менш лаяльны. Пры гэтым расійскія базы пачалі вельмі хутка неяк згортвацца. Ось, і невядома, ці будуць яны згорнутыя цалкам, ось, і проста перастануць існаваць на тэрыторыі Сірыі, ці ўсё ж такі яны там застануцца. І зноўку ж ходзяць чуткі пра ўсялякія перамовы таго ж самага Пуціна з Эрдаганам, Пуціна з новымі прадстаўнікамі сірыйскай улады. Але, скажем так, 100% нейкіх 100% гарантыяў ні ты, ні другія даць не могуць, пакуль што ніякай інфармацыі, ці застануцца базы ваенныя ў Сірыі расійскія, ніхто сказаць упэўнена не можа. Вітаю таксама Наталю Палішчук. Ось, і пакуль што толькі відэа шматлікіх калонаў расійскай тэхнікі, якія там адкульсьці і кудысьці едуць. Все, што з'яўляецца ў інтэрнэце, больш нічога невядома. З таго, што было, 2-3, здаецца, не памятаю, такія даволі істотныя ваенныя базы расійскія знаходзіліся ў Сірыі, як такія аб'екты сферы ўплыву, калі можна так сказаць. Ось. І калі Расія іх там утраціць, то гэтага самого ўплыву ў рэгіёне ў Расіі ніякага не застанецца, што не можа не радаваць, таму што той же самы Іран будзе пад вялікім пытаннем. Ось, дарэчы, пра Іран з апошніх навінаў пасля усялякіх аперацый у Ізраілі, якія там праходзілі ў Іране, усялякіх бамбардаванняў заводаў па нейкіх там, не ведаю, адкуль узятых, правда, выведковых дадзеных. Нібыта зараз Іран можа збіраць одну ракету за 2 дні. Дагэтуль было там 2 ці 4 ракеты на дзень. Маглі збіраць іранцы, зараз гэта ўсё вельмі запавольнілася пасля таго, як ізраільцяне нанеслі гэтыя самыя кропкавыя удары і бомбардавалі пэўныя, скажем так, потужнасці вытворчыя датычна гэтых ракет. Таму у гэтым рэгіёне зараз все будзе пад вялікім пытаннем, і падзел сфераў уплыву будзе адбывацца, напэўна, калі штосьці там станецца ўжо з урадам сама ў Сірыі, калі ён там сфармуецца, неяк там ці выбары, ці штосьці яшчэ там адбудзецца.
Ось, і почнуть яны ўжо штосьці, нейкія заявы, скажем так, клепаць, падтрымліваць тых ці іншых палітыкаў, дамаўляцца з тымі ці іншымі палітыкамі і гэтак далей. З іншага ж боку, Расія можа атрымаць пінок не толькі ось з боку Сірыі, ось, і адсутнага ў Сірыі Асада, але таксама і з боку Китаю. Ось, таму што на нейкіх там мерапрыемствах містер Сі заявіў, што Расіі як бы варта прыпыніць всялякія вось гэтыя эскалацыйныя дзеі датычна Украіны і ўсё там як мага хутчэй згарнуць. І нібыта Кітай гэта ўсё не падтрымлівае. Ну і вядома, што ўсё гэта можа быць непадтрымліваемае уласна на словах і на афіцыйных палітычных нейкіх заявах, але па факту самы лепшы, скажем так, полігон для выпрабавання новых відаў зброі ці атрымання пэўных бенефітаў ад зліцця свайго старога збраення, якое там ужо можна з цягам часу майже спісаць за не адпавядаючым сучасным рэаліям. Ось, можна гэта ўсё сплавіць у Расію і атрымаць за гэта пэўныя бенефіты ад яе, ці то грошы, ці то там нейкія рэсурсы. Думаю, тут Кітай таксама не адмовіцца гэта ўсё атрымаць і наўрад ці будзе рабіць пра гэта заявы, што нібыта мы там пэўную партыю аддалі, атрымалі там за гэта вось гэта. Наўрад ці такія заявы калі-небудзь будуць, але ось на афіцыйным узроўні Кітай разумее, што калі ён падтрымае Расію, то гэта будзе гаплык Кітаю, прынаймні санкцыйны. Ён і так зараз там не вельмі ўсё добра з эканомікай, там трашчыць па швах і неяк там яшчэ трымаецца за рахунак там нейкіх буйных прадпрыемстваў, без якіх проста ў свеце не будзе пэўных рэчэй. І я там не пра кроксы зараз, а ўсё ж такі больш тэхналагічныя прадпрыемствы. Таму ўсё пакуль што вакол Расіі, на такіх аддаленых ад Украіны, скажем так, тэрыторыях складаецца не на карысць Пуціна. Мы будем глядзець, што там будзе адбывацца уласна датычна Кітаю і датычна Сірыі. Як вы відноситесь да заяви Трампа, що він підтримує позицію Орбана про перемир'я? Ну, я читав позицію Орбана, коли ви про ту позицію, яку він там написав у Твіттері, ось, нібито обвинувативши Зеленського, який не хоче миру, ось, гэтая заява, на мой погляд, маніпуляцыйна. Просто на 100, там, і колькі хочаце, яшчэ можна пасля 100 ставіць нулі. Каб з пэўнасцю сказаць, у якой колькасці адсоткаў гэта заява маніпуляцыйная. Ось, як гэта працуе, у дзяцінстве ва ўсіх было такое, калі табе ставілі пытанне, адказ на які станоўчы ці адмоўны, ўсё роўна цябе рабіў вінаватым. Калі так перакласці, то, напрыклад, калі падчас суду у абвінавачанага пытаюць, а ці жорстка збівалі вы ахвяру вашага гвалту, калі гвалтавалі яе? І любы адказ ён робіць абвінавачанага абвінавачаным. Таму калі ён скажа, што не, гэта азначае, што калі ён яе гвалтаваў, з чым ён пагоджваецца, то ён яе не вельмі моцна збіваў. Ці так, што вызнае і тое, што ён і збіваў, і гвалтаваў. І у гэтым плане гэтая заява Орбана про тое, што Зеленскі не хоча міру, вітаю і даю Кірі. Заява про тое, што Зеленскі не хоча міру ад Орбана выглядае просто смешна.
Ось, ад кіраўніка дзяржавы, у якога ў дзяржаве так не ўсё добра. І зараз ён спрабуе вось на гэтым, як у свой час Лукашенко, быць голубам гэтага самага міру, пры тым, што гэтага міру не існуе проста ў прыродзе. Ось, але гэты самы мір, гэты чалавек хоча зараз прасоўваць і за гэты рахунак нейкія там бенефіты атрымліваць, таму што калі наступныя будуць выбары сама ў Венгрыі, наўрад ці Орбан з ягонай палітыкай штосьці там атрымае. Ось, таму тое, што Трамп падтрымлівае гэта ўсё, ну, гэта тое ж самае, што з таго шэрагу заява, як я скончу вайну за 24 гадзіны яшчэ да таго, як да таго, дарэчы, заўважце, да таго, як увайду у Белы дом, як прэзідэнт. І, в прынцыпе, 24 гадзіны пасля таго, як все дазналіся, што Трамп прэзідэнт, ну, абраны, прынаймні, яшчэ не ўступіў у паўнаважанне, 24 гадзіны прайшло, і што сказаў Трамп, калі яму гэтым ткнулі у пысак? Трамп сказаў, што, ну, вы ж разумееце, што гэта ўсё такое складаная рэч, і ўсё тут так проста не вырашваецца, таму вось, пра якія 24 гадзіны вы кажаце, гэта ўсё складаней, чым вы сабе ўяўляеце. Ось, таму Трамп проста не ўяўляе, наколькі гэта ўсё складана, ось, з аднаго боку, і наколькі гэта проста з другого. Ось, таму тое, што ён падтрымлівае гэтыя нікчэмныя заявы Орбана пра тое, што Зеленскі не хоча міру, ну, гэта смешна. А, дарэчы, яка ваша думка щодо відео Маркуса пра сітуацыю у Мінпетрапа? Ну, цалкам я відэа не глядзеў часцінамі. Пэўныя там нарезкі гэтыя былі. Ну, скажем так, ёсць моманты, у якіх ён мае рацыю, дзе ён правы, але, скажем так, падача мне вельмі не спадабалася. Ось, гэта такая пафосная, гэта сыгара, гэта ўвогуле. Навошта яна там? Каму яна там патрэбна? Ось, хочаш зрабіць нейкую дакументалку, рабі яе дакументальна. Ось, а тут нібыта ты такі шпак, і ось сігарай гэтай сидзіш і на чылі штосьці распавядаеш. Ось, зразумела, што я нават ведаю, што не ўсё добра ў сістэме. Але змяняць гэтую сістэму прямо зараз і лічыць гэта першапачатковым нейкім завданнем, ну, гэта не так. Немагчыма змяніць гэтую сістэму да таго ж яшчэ ў краіне, якая вядзе вайну беспасярэдна. Таму што гэта ўсё патрэбна рэфармаваць. А для гэтага можна, ну, на мой уласны погляд, ну, палова афіцэрскага складу, так, гэта 100%. Палова афіцэрскага складу мае пакінуць свае пазіцыі. Ну, пад пазіцыяй маю новыя пасад. Маюць быць звольненыя са сваіх пасад, і на іх месца прызначаныя іншыя людзі. Але рабіць гэта зараз, падчас вайны, гэта нерацыянальна. Ось, як я зразумеў, што ён там распусціў, уласна, гэтую брыгаду, якую ён там збіраў, якую ён, з ягоных жа слоў, наколькі я разумею, укладаў там грошы з нейкімі там сваімі таварышамі. Ось, і нібыта гэта быў адзіны спосаб пазбавіць гэтага кіраўніцтва, якое там вельмі пагана кіравала, ну, таксама такое сабе. Укласці столькі часу і ўсяго высілкаў і так далей у брыгаду. Пры гэтым брыгада атрымлівала всякія новыя гэтыя рэчы. Яны абрамсы гэтыя атрымлівалі, калі там больш ні ў каго іх не было, пры тым, што часціна толькі фармавалася тады ў 23-м годзе перад контрнаступам. Ось, і все чакалі вось гэтай абрамсы, а іх не было, а яны былі вось у гэтай, якіх называлі, у тылавой магурі, і якая нічога не рабіла, акрамя як толькі вось фармавалася. І потым вось яна сфармавалася, і праз тое, якім атрымаўся контрнаступ, усё гэта фармаванне
фактычна зрабілі як пшык. Ну, на мой погляд, брыгада все адно досыць добрая себе показала. Ну, зноў ж невядома, што там не падзяліў Маркус з кіраўніцтвам. Вітаю таксама пана Ікса. Можна было все тое ж самае выказаць, што ён выказаў, толькі нармальна, без гэтага. Я тут галоўны, а вы там смерды, не разумееце ввогуле, пра што кажаце, і гэтак далей. Можна было ўсё ж такі быць прасцішка ў гэтай справе і проста сказаць, все тое ж самае, толькі без гэтага надуманага пафасу, які як на мяне, так просто там праз усё гэта, праз усю ягоную гаворку ідзе. Ці шасцігадзінны жуванне саплі Маркуса. Я кажу, я нават не глядзеў. І наўрад ці я буду гэта ўсё цалкам пераглядаць, просто час ад часу там у тык-току, тым же самым гэтыя пэўныя нарэзкі трапляюцца, і штосьці там ёсць рацыянальнае ў гэтых самых нарэзках. Але, скажем так, падача і пэўная інфармацыя, як па мне, яна там просто не да месца. Він же був в ЗСУ, він що не знав, з ким має справу. Просто ён, я так зрозумів, що він формував нову бригаду, і праз гэта фармаванне новай бригады ён лічыў, што у яго все будзе добра. І ягоная бригада будзе не такая, як гэты Савок, як армія пры Савку. Але пры гэтым, як то кажуць, армія – гэта зрэз грамадства. І якое грамадства, такая і армія. І зноў ж, якое грамадства, такая і бригада сфармавалася ў Маркуса. Зноў ж, не ён набіраў там пасадоўцаў, якія будуць кіраваць. Да таго ж не зусім гэта ягоны профіль, ягоны ўзровень, каб абіраць гэтых самых пасадоўцаў. Так, ёсць там рэчы, з якімі я згодны, ёсць рэчы, з якімі я не згодны. Ёсць рэчы, якія я лічу, што яны, з якімі я згодны, але варта іх было падаваць інакш, каб яны ўспрымаліся проста адэкватна. Таму такое. Писати книги, вести канал – це не створювати бригаду, це різні речі. Він воював, здається, там ще на АТО, у АТО був з 14-го року, потім там його був певний перепинок, і він там мандравав по Європі пешу, коли я не помиляюсь. Тому такое. Чекайте, ви ж також сержант. Так, я також сержант молодший. Причому я отримав молодшого сержанта у 2 країнах. Я молодший сержант у 2 країнах. У Білорусі я молодший сержант запасу, правда, вже. І в Україні. У ЗСУ я отримав звання молодшого сержанта. Звісно, Маркус смілива людина, я поважаю його, але це була дурня. Не те, що дурня. Щось з гэтага, мабуть, на щось і вплине. І дзесьці нейкія моманты будуць больш зразумелыя, прынамсі грамадству. Але цалкам ні. А пішлі б да Маркуса сержанта. Сержант да сержанта. І да таго, што яго гэтая танкавая бригада, там больш з танкамі, я не вельмі танкавы. Розмеры у мяне не вельмі танкавыя. Танкісты звычайна бяруць тых, хто паменш розмерам, каб яны ў танку себе комфортна адчувалі. З маімі 185 мне ў танк толькі на даху сядзець і ехаць. Не вельмі не можна там з танкамі сябраваць. Таму што складана з маімі розмерамі, не разрахованыя танкі на мой рост.
Таму вось так. Так бы, в прынцыпе, я, калі б ён там нейкай сухапутнай брыгадай кіраваў, там было б у іх там нейкае там падраздзяленне артылерыі, мінамётаў ці гаўбіц. Я пайшоў бы, в прынцыпе, прынцыпы, якімі ён кіруецца, прыдатныя. Я не бачу іх нічога паганага. Ось, ну, як то кажуць, армія трымаецца на сяржантах. Ось, таму што сяржанты гэта такі беспасярэдняя сувязь паміж асабовым складам, шарагоўцамі і афіцэрамі. Таму што афіцэры, яны там не вельмі уплываюць на шарагоўцу, тому що яны там не спять, напрыклад, з імі, не кантактуюць пастаянна з імі. Ось, а сержанты, яны як бы знаходзяцца пастаянна ось сярод шарагоўцаў. Таму ім прасцей. Гэта ж яны, скажем так, больш маюць адчуваць ось тое, што адбываецца ў падраздзяленні. Таму ось так. Ну і да больш блізкіх да Расіі межаў павернемся. Гэта Грузія. Грузія, у якой прайшлі выбары прэзідэнта, як не дзіўна. Ось. І праходзілі яны там па новай схеме. Схема такая, што нібыта там нейкую напалову амерыканскую вось гэтую сістэму у Грузіі вырашылі неяк там сабраць. Ось, і зрабіць калегію выбаршчыкаў. Калегія выбаршчыкаў, наколькі разумею, складаецца з прадстаўнікоў уласна урада, ну, парламенту, то бишь. Ось, а ў парламенце перамагла грузінская мрія, ці грузінская мара па-беларуску. Ось, і апазіцыя да таго ж заявіла, што яна не будзе прымаць у гэтых выбарах ніякага ўдзелу, таму што лічыць, што выбары ўласна ў гэты самы ўрад прайшлі з парушэннямі, яны таксама не лічаць гэтыя выбары дзейснымі. Ось, пра гэта ж заявіла і Зурабашвілі, прэзідэнтка Грузіі. Ось, і учора ці пазаўчора, не памятаю ўжо дакладна, але вось гэтыя выбары адбыліся і абралі там адзінага вылучанага кандыдата. Кавелашвілі, здаецца, футбаліста, як не дзіўна. Там мэр Тбілісі Кака Каладзе, вядомы футбаліст. Зараз яшчэ і прэзідэнт футбаліст. Ну, казаў я ўжо пра тое, што вельмі зручна далучаць спартоўцаў да усялякіх гэтых палітычных іграў, гульняў. Таму ось, як там у Расіі там усялякіх гэтых гімнастак, баксёраў, барцоў і гэтак далей ва ўрад цягнуць проста для падвышэння ўласнай папулярнасці, так ось і ў Грузіі. Ну, да таго ж такімі людзьмі праз грошы вельмі проста кіраваць. Ось, і абралі прэзідэнта у Грузіі, і гэта такі, скажем так, прарасійскі прэзідэнт. І ўжо 18-й дзень працягваюцца пратэсты. Ось, сёння прэзідэнтка Грузіі выйшла да пратэставальнікаў, каб іх падтрымаць, але ніякіх заяваў для ЗМІ яна не рабіла, ніякіх выслоўлівань таксама там не было. Ось, в прынцыпе, пратэсты працягваюцца, але так, каб чымсьці яны там адзначаліся такім уплывовым, каб там штосьці было там захоплена, штосьці там было падпалена, ці каб яны набывалі нейкі больш радыкальны, чым было дагэтуль накірунак, пра гэта ніякіх навінаў у інтэрнэтах няма. Пры гэтым ужо на канец снежня, на 29 снежня, прызначана інаўгурацыя гэтага новага прэзідэнта. Чаму, уласна, так хутка? Ну, на мой уласны погляд, што пад свята. Таму што ось там з 25 снежня там і ажно да студзеня там нібыта будуць святаваць гэта, і нібыта хто будзе пратэставаць у свят? Хто там, Грузія ўсё ж такі хрысціянская краіна. Ось, хто на свята будзе там выходзіць на пратэсты?
Ну, лагічна, в прынцыпе, лагічна. Ось, таму, мабыць, яшчэ і ось з гэтай прычыны таксама вырашылі такім чынам як мага хутчэй правесці інаўгурацыю, для таго ж яшчэ прывязаць яе да святаў, там Новы год і гэтак, і ўсё у гэтым духу, скажам так. Ось, але, на мой погляд, ўсё ж такі, калі нават вось гэтая заява пра спыненне руху у напрямку еўраінтэграцыі выклікала такое абурэнне, то, думаю, з гэтай інаўгурацыяй там таксама штосьці можа стацца не так. Таму паглядзім, яшчэ, в прынцыпе, два тыдні. 2 тыдні чакаць. Мабыць, дагэтуль яшчэ там пратэсты гэтыя неяк радыкалізуюцца і штосьці там зменіць. Таму што просто там па вечарах выходзіць штосьці там збірацца, а потым разыходзіць, я не знаю, як там адбываецца насамрэч. Ці там пастаянна ўжо, ну, прынамсі, не было навінаў пра то, што там пастаянна на Цэнтральнай плошчы штосьці там адбываецца перад будынкам парламенту. Адзінае, што Каха Каладзе заявіў, што на наступным тыдні елку гэтую новагоднюю яны там запаляць. Там галоўная елка краіны, ось, якая там на гэтай цэнтральнай плошчы знаходзіцца, дзе пратэсты праходзяць. Ось, яе нібыта запаліць. Таму зноў ж невядома, што там будзе, паглядзім. Хочется ўсё ж такі спадзявацца, што гэтыя пратэсты неяк радыкалізуюцца і праз вось гэту самую радыкалізацыю змогуць чагось там дасягнуць. Як думаєте, грузини скинуть цього свого президента? Чи все в них затухне? Бо щось у нас мало освітлюють події у Тбілісі. Ну, ось тому і мені складано ніяк робити ніякі оценки, тому що, ну, я не бачу ніяких там, коли там раніше там щось було, ще кожен день там щось виходило, там, коли там фейерверками почали стріляти, там, коли там ніякі коктейлі полетели, коли там щось ніякий будинок підпалили. І все гэта, ну, на працягу 2 тыдняў, і штосьці прыходзіла яшчэ адтуль. Зараз нічога не прыходзіць, ніякіх навінаў. Гэта азначае, што нічога, скажем так, экстраардынарнага там не адбываецца, што, в прынцыпе, сумна, таму што мае адбывацца. Таму што, скажем так, умоўна кажучы, пратэставальнікі могуць засумаваць, ну, умоўна, звычайна, абстрактна, праз тое, што нічога не адбываецца, проста некаторыя людзі могуць страчаць свой энтузіазм, з якім яны выходзілі, скажем так, на гэтую плошчу, і все, і яны выходзяць там дзень, 2, 3, тыдзень, і нічога не змяняецца, нічога не адбываецца. І не адбываецца ў плане, ну, нічога новага не адбываецца. Просто выходзіш, там штосьці крычыш, там прыходзяць менты, кагосьці разганяюць, все. І так вось кожны дзень. І нічога гэта не змяняе. Ментоў менш не стае, пратэставальнікаў стае звычайна менш, тому што, прынамсі, пэўную часціну менты забіраюць. Таму саме праз гэту і інфармацыйную блакаду таксама складана зразумець, што там уласна адбываецца. А там гугліць нейкія грузінскія гэтыя самыя сайты, ну, я трошкі не шарю ў грузінскай. Давяряць Google перакладачу таксама там ёсць, я перакананы, ёсць нейкія моманты, якія, ну, неперакладальныя. Так, ну, пратэсты як би не мають перериватися на святах. Це дивно. Янукович також ялинку ставив, розігнали студентів, що в палатках були, і прям вдихнув друге життя в протести. Ну, ось, адзінае, що може ось так усколихнуть громадство, це ось некі такі ось жорсткі разгони. Але їх, напевно, і не відбувається, ці відбуваються, але про їх ніхто нічого. Ну, я думаю, ні, все ж таки, коли б щось там відбувалося, таке радикальне з боку влади, все ж таки про це б написали, а тут, ну, нічого не відбувається. І таке відчування, що там у вас, ну, справді нічого не відбувається, що нібито ніякі протести йдуть, а ніяк вони йдуть, куди вони йдуть, незрозуміло. Ну, вони Саакартвели не відбивають затриманих поліцейськими.
Ну, знову ж, невядома, що там як адбываецца. Мабыць, кагосьці адбіваюць, але там гэта не патрапляе на камеру. А той, што патрапляе на камеры, можа патрапляць на камеру ўласна адмыслова. Таму такое. Таксама з навінаў, якія на штосьці маглі бы паўплываць на гэтым тыдні, гэта тое, што на адным з самітаў Зеленскі сустрэўся з Трампам. Не то, што там гэта сустрэча была нейкая там запланаваная ці адмысловая, як сустрэча там прэзідэнтаў, кіраўнікоў краіны, таго ж яшчэ Трамп не ўступіў у гэтыя свае паўнаважанні. На наступным тыдні, здаецца, ўжо там будзе 19, калі я не памыляюсь, снежня інаўгурацыя Трампа. Але яны сустрэліся, паразмаўлялі і перакананы, што там пэўнымі словамі яны перакінуліся. Бо, як мы ведаем, Зеленскі сваю англійскую мову падцягнуў, прычым падцягнуў так вельмі непагана, тому што калі яшчэ на пачатку 22-го году падчас маштабных гэтых сустрэчаў з тым жа Джонсонам ён яшчэ карыстаўся перакладачом. Зараз ужо так для дакладнасці адзягае гэты навушнік гэты з перакладачом, але вельмі добра разумее англійскую і размаўляе на англійскай. Таму не пра што сказаць. Пра што казаў, невядома зноў, таму што гэта ўсё такое. Чаму гэта важна? Важна таму, што, скажем так, уласна Зеленскі першы данесе сваю пазіцыю да Трампа. З чым, скажем так, Путін. Бо да Путіна Трамп зараз не паедзе, і Путін да Трампа таксама не паедзе, таму што яго просто заарыштуюць. Скажем так, гэта працуе, калі можна так сказаць, як заява ў міліцыю. Хто першы на каго заяву накатаў, той і лічыцца правым. І той, хто падае заяву, лічыцца ісцом, а той, хто на каго падаюць заяву, лічыцца недаказаным злачынцам. Гэта тое ж самае, што там пасля нейкай сутачкі, пасля дракі вулічнай. Хто першы заяву накатаў, той нібыта і правы лічыцца. Пакуль там следства будзе ісці. І такім чынам Зеленскі скарыстаўся гэтай магчымасцю першым, як то кажуць, прысесть на вуха Трампу і данесці яму уласна украінскую пазіцыю і пазіцыю таго, на якіх умовах Украіна можа пачаць хаця б размаўляць пра нейкія мірныя перамовы. І вядома, што ў гэтыя умовы ніяк не ўваходзіць страта тэрыторыяў, замарозка канфлікту праз страту тэрыторыяў і гэтак далей. І гэта, напэўна, самы галоўны момант, які проста немагчымы да выканання праз тое, што Путін таксама не аддасць гэтай тэрыторыі. Калі казаць пра замарозку канфлікту, нават тая ж Курская вобласць таксама невядома. Абмяняць Курскую вобласць на Донбас і Крым, я думаю, Путін не будзе. Нелагічна, проста нават па рэсурсах, якія знаходзяцца ў гэтых абласцях. Бо ў Курскай вобласці там нічога няма. Там не здабываецца нафта, там толькі гэты газаправод праходзіць. Таксама вельмі важны. Але не адзіны магчымы. Таму такі абмен, скажем так, усе тымчасова акупаваныя тэрыторыі з боку Расіі на ўсе тымчасова акупаваныя тэрыторыі з боку Украіны, просто прапарцыйна не так выглядае. І да таго ж гэта ніяк не задавальніць Пуціна, таму што мы ж там навсегда, як яны там казалі. Таму всялякія вось гэтыя заявы пра мір, магчымыя перамовы, яны смешныя. Так і пра гэтыя перамовы будуць все казаць, пра гэты мір будуць все там балаболіць, таму што гэта проста, гэта папулізм, ён так працуе.
што каб быць папулярным і быць, скажем так, у трендзе, трэба казаць пра мір. Таму што мір ён лепшы за вайну. Вось, таму будзем казаць пра мір, а не пра вайну. Вось, і куды больш, скажем так, прыхільнасці тых жа самых выбарцаў можна набраць сабе праз тое, каб казаць пра мір. Тому давайте жыць там мірна, давайте там все замарожваць, давайте дамаўляцца, навошта каб людзі гінулі і гэтак далей. Ось, і праз гэта вы атрымаеце больш бенефітаў, таму што грамадства з большасці даўбаёбы, якія не разумеюць працэсаў, якія падчас власна такіх канфліктаў адбываюцца. І таму для іх усё мір гэта класна, святло не будуць адключаць, ракеты не будуць, не будзе ракета ўвогуле і магчымасці, што ракеты зруйнуюць твоё жыццё, твою там нейкую адзіную там кватэру ці там будынак нейкі, там шахеды не будуць гудзець па начах, страляніну гэту па шахедах не будзе чутно. Все, мір. Гэта класна. Ось, і гэта папулізм. А ніхто не будзе казаць пра тое, што там трэба там мабілізацыю праводзіць, трэба там ісці да войска, трэба там данаціць на ЗСУ, трэба там падтрымліваць всялякія бізнесы, якія павязаныя з мілітарнай сферай. Трэба даваць зброю, трэба даваць дазволы выкарыстоўваць гэтую зброю так як уласна украінскае кіраўніцтва ваеннае лічыць правільна. Але пра гэта ніхто не будзе казаць, таму што, прынамсі з дзейсных палітычных дзеячоў, таму што гэта незручна. І на гэтым ты не заробіш сабе ніякіх палітычных балаў. І нават паглядзіце, хто кажа пра тое, што трэба максімальна падтрымліваць Украіну, збольшваць там падтрымку, збольшваць там зброю. Кажуць, былыя пасадоўцы, былы там кіраўнік Пентагону, былы там кіраўнік яшчэ там нейкіх структураў, гэты Міністэрства абароны, іх там дэпартамент, не памятаю, як ён называецца. Былы гэты кіраўнік гэтых дэпартаментаў, кажа пра тое, што трэба там удвая павялічыць пастаўкі зброі ў Украіну, тому што толькі гэта там забяспечыць тое, што не будзе такіх каласальных вытрат у будучым у Злучаных Штатаў, тому што калі Злучаныя Штаты зараз не давядуць да таго, што Украіна пераможа, то потым трэба вытраціць будзе там у 7 ці 10 разоў больш на тое, каб забяспечыць уласную бяспеку. Праз тое, што Расія захопіць Украіну, захопіць украінскія рэсурсы і праз гэта пасіліцца і ўжо будзе загражаць уласна і заходнім краінам Еўропы і безпасярэдна яшчэ і Злучаным Штатам. І праз гэта там яшчэ большыя вытраты Злучаныя Штаты панесуць, чым праз тое, што зараз, цяпер і зараз будуць дапамагаць Украіне. Ось, але пра гэта казаць незручна, калі ты дзяржаўны пасадовец, таму што гэта не папулярнае рашэнне. Таму такое. Це нереально, але кусок Херсонской може і можна. Ніхто не пойде на такое. Давайте, ви там у нас окупували, там, умовно скажем, там 500 тисяч квадратних кілометрів, а ми у вас там 50. Давайте ми 50 квадратних кілометрів, те, що ви у нас окупували, ви нам повернете, а ми вам повернемо 50 квадратних кілометрів, ось там, яких ви там скажете. І у чим тут вибір? І отримуєте, що керівництво держави має вибрати, який саме шматок землі повернути. Ось. І відомо, що коли вони виберуть некий шматок землі, зрозуміло, що жихари іншого шматка землі будуть з великим питанням, а чому не наш шматок землі? Тому це все виглядає вельми смішно і нераціонально. Тому казати про те, що таким чином буде некий обмен територіями відбуватися, гэта неверагодна гучыць. Та зручна треба, щоб хтось один почав з топів, бо країни Балтії, поляки, чехи нас, безумовно, підтримують. Але вони, даруйте, не топи. Зрозуміло, що не топи. Вони не впливають на міжнародну політику. І вони більше підтримують, власне, простое, що вони наступні.
і яны гэта разумеюць. Прынамсі краіны Балтыі гэта разумеюць. Тая ж Польша, яна памятае 39 год. Ось, што ўсё гэта ўсё не проста так і цалкам верагодна. І я пераконаны, што і Польша не адчувае сябе вельмі бяспечна, і гэтая 5-я папраўка статуту НАТО таксама там не дае ім спакойна дых. І бачыў, там прыводзілі на адным з эфіраў гэтую статыстыку, што з разліку ВВП, внутренняга валовага прадукту, увогуле вось гэтага бюджэту, які краіна, скажем так, зарабляе за год, які адсотак ад гэтага яна, якім адсоткам ад гэтага яна дапамагае ўкраіне. І на першым месцы з першых 5 краінаў гэта Эстонія, Літва і Латвія. Літва на першым месцы. 4,6%. Ось, Америка 10. Злучені Штати Америки 10. Там 0,6 чи щось такое. Ось, тому ось у адсотках, калі браць, не ад у адсотках ад магчымасцяў, Сполученыя Штаты Америки просто там нікчэмны мізер. Вот гэта ўсё вылучаюць. А вось краіны Балтыі, те ж самыя Польша, значна больш. Таму што, скажем так, як у той гэтай самай, якія прытчы Ісуса пра ўдаву, калі ведаеце такую, ось, што калі Ісус сидзеў каля храма і глядзеў, як кладуць міластыню. Ось, і там нейкія ішлі такія, нармальныя багачы, і там штосьці клалі. Ось, а потым прыйшла ўдава і паклала там одну лепту. Такая адзінка была тады. Ось, і Ісус сказаў, што яна аддала больш за ўсіх. Таму што іншыя давалі таму, што ў іх збытак быў, а яна аддала ўсё, што мала. Калі так больш матэматычнымі сказаць, то яны, што дагэтуль усе людзі клалі адсотак, які ў іх, скажем так, накопліваўся звыш 100% ад неабходнага, а вось гэтая ўдава, яна аддала усе свае 100%. Ось, і пакуль што вось такога ахвяравання датычнай дапамогі ўкраіне, ось, акрамя вось гэтых краінаў Балтыі і той жа Польшы і некаторых краінаў Еўропы, вельмі мала гэтага ўсяго адчуваецца. Усе адчуваюць сябе нібыта ў бяспецы праз гэтую 5-ю папраўку, і нібыта Сполученыя Штаты маюць усіх уратаваць у выпадку чаго, але Сполученыя Штаты знаходзяцца на іншым кантыненце, выбачце. Таму такое сабе. Сегодня дивился выпуск Мараева про Золотий вересень. Радянський Союз зайшов на легке, Рубілова було тільки у Вільно і Бресті, і все вроді. Ну, так, там, тому это все, як то кажуть, можемо повторити. Ой, хоч щось яны там можуть повторити. Тому все гэта вельмі такая, вельмі хіткая обстановка. Ну, бачите, навінаў амаль што ніякіх нема, а 50 хвілінаў амаль што гэтыя ніякія навіны не распавялі. Ну, там пра Маркуса яшчэ там на пачатку там трошкі тэхнічныя пытанні былі. Ось, таму такое. А перад апошнім нашым блокам юмарыстычным, які ўжо апошнім часам чамусь стаў больш юмарыстычным. Ось, я вам нагадаю, што вы можете, па-першае, паставіць падабайку. Зараз я погляжу, колькі іх там. 10. Вот это по-царски. 10 падабаек уже. Ось, до речі, про каментары нагадаю вам. Пад мінулым выпускам вы не ставілі каментары. Ось, і гэты выпуск набярэ менш праглядаў. На пазамінулым выпуску там наставілі каментароў, і мінулы выпуск набраў 160 праглядаў. Ось, прынамсі, апошні, што я глядзеў. Таму ўсё гэта працуе па такой накапітельнай сістэме. І калі
дзесьці вось такія правалы, як на мінулым тыдні будуць адбывацца з каментарамі, напрыклад, то надалей не будзе гэта ўсё, скажем так, нарастаць і падтрымліваць тую ж самую эфектыўнасць. Так, смс-очка. Не тая смс-очка, якую я чакаў. А тое, што я чакаю, таксама акрамя падабаек, каментароў, рэпостаў і падпісак на гэты канал, гэта яшчэ і я цяпер Монобанк ось праз гэты QR-код або праз пасыланне ўнізе пад відэо вы можете падтрымаць вас на мяне фінансава, калі зноўку ж маеце гэтую самую магчымасць, калі праз гэтую там донату, колькі там гривень, вы там не застанецеся голодным, босым, голым, і ваши дзеці не будуць пакутаваць ад адсутнасці падарункаў на Новы год, то вы цалкам можете мяне падтрымаць. Вельмі фінансавая падтрымка прынамсі мяне наткняе і пабуджае рухацца і штосьці рабіць і гэтак далей. Для таго ж, калі вось вы праз гэты QR-код ці праз пасыланне ўнізе заданаціце, то ось тут з'явіцца код з сумай вашага донату і все, будзе класна. І нагадаю, што за донаты ад 500 гривень, якія дароўнююць 500 гривень і больш, таксама падчас эфіру вас чакае сюрпрыз з разрываннем майкі. Калі вы пра такі не ведаеце, то паглядзіце відэа на маім канале, там дзесьці такое ўжо адзін раз траплялася. Калі вы знаходзіцеся дзесьці за мяжой і не можете карыстацца інструментамі ўласна Монобанку, тады для вас зноўку ж унізе пад відэа ёсць пасыланне на электронную пошту на PayPal. Вельмі зручны, як на мяне, гэта сам грашавы перакладач. Ну і давайте да Ціхановскай. Яна там крынжавала просто ўвесь тыдзень, казала про тое, што там і не збіраецца спыняцца, на што я ўжо адрэагаваў. Сказала, што мы не скончым нашу справу, таму што там просто гэта наша справа, чым мы тады будзем зарабляць, як бы я сказаў, калі мы скончым гэтую справу. Таму ось так. І адна з такіх крынжовых заяваў была падчас там нейкага зноўку ж нейкага форуму, і вось што яна там сказала. Усё чытаць не буду, толькі вось гэтую каротенькую уступ. Боль мой галоўны, мой самы вялікі матыватар. Боль за ўсіх людзей за кратамі. Людзей, якія ахвяравалі жыццём, воляй. І ты жывеш з гэтым болем кожны дзень. І ўсё б нічога, здаецца, як бы нармальна ўсё. Для адэкватнага чалавека ўсё ж добра. Але людзі, якія працуюць там і да гэтага паста ставяць фотаздымкі, падбіраюць і пішуць вось гэта, я не ведаю, як бы вы там, я ведаю, што яна тупая, але вы ж таксама маеце хоць якісь розум. Таму давайте зараз ступені болю Ціхановскай. Як ведаеце, быў такі мем эмоцыі Чака Норріса. Там купа розных эмоцыяў падпісаных, і адна і тая ж самая фотка Чака Норріса. Ось там і лють, і жах, і сарамязлівасць, і там все, що толькі, і сум, і все, що толькі можна, і паўсюль Чака Норріса гэта ўсё аднолькава. Вось так выглядае боль, звычайная боль у Святланы Ціхановскай. Вось так выглядае трошки больш моцная боль у Святланы Ціхановскай.
як сказаў бы Зеленскі, патужная боль Святланы Ціхановскай за беларускіх палітвязняў. Вельмі патужная боль Святланы Ціхановскай за беларускіх палітвязняў. Асобная боль Святланы Ціхановскай за яе палітвязня, любімага рускамірнага мужа Сергея Ціхановскага. Ну і завершае гэта ўсё шматлікі і ўсеабсяжны боль за ўсю беларускую нацыю, якая згвалтавана і закатавана у кратах у Беларусі. І я не ведаю, хто займаецца гэтым усім. Хто там HR-менеджер, ці там, як там гэты менеджер называецца, які гэтым усім кіруе, я не ведаю. Вось паглядзіце на фоткі Зеленскага. Нават на тых фотках, дзе Зеленскі усміхаецца, ён просто, ён выглядае просто як чалавек, які, не ведаю, там, толькі што яго з рабаціно з акопаў вынялі, просто там памылі, пастріглі і пасадзілі на канферэнцыі. Та, блин, зараз давайте просто загуглім. Так, щось тут по праці, мені тут щось хочуть написати. Так, давайте загуглим. Все, по праці. Идите нахер по праці. Загуглим Зеленский. И фото. Картинки. Так, зараз я вам зроблю гэта бачным. Додать. Тут треба захопить-то. Окно. Захват в окна. Окей. О, і якраз ось гэты браузер Зеленскі. І ось, глядзіце. Зеленскі. Ну, нават там, дзе ён усміхаецца, ну, ось, напрыклад, як ось тут. Ну, ён все адно выглядае, як, калі вы памятаеце, як ён выглядаў да вайны, на некаторых... ось, дарэчы. Ось так ось ён выглядаў да вайны. Ну, бачыце, параўнайце з тым, як гэта выглядае зараз. Чалавек просто, які там просто, я не ведаю, што там перажыў, і ось так ён выглядае. І гэта літаральна там за 2-3 гады гэта ўсё ось так настолькі змянілася. А тут вы пхаеце гэту ебучую, блядь, Ціхановскую, распавядаеце штосьці там пра нейкі там неверагодны боль, які з'яўляецца яе там матыватарам самым галоўным. І там 25 фоток, ну, умоўна кажучы, 25 фоток з гэтым самым, з усмішкамі і фотканнямі з нейкімі там, не ведаю, вядомыя гэта асобы там ці невядомыя там з нейкімі там інстасамкамі гэтымі мясцовымі. З нейкім там японцам, я не ведаю, мабыць, кіраўнік нейкі там прадстаўнік. І гэта боль, па-вашаму? Гэта тое, што мае паказаць грамадству беларускаму, нават таму, якое зараз за межамі Беларусі, што ось сапраўды у нас ёсць лідар, які за нас перажывае? Ну, зразумела, што не. Так... Це епопея з Монобанком. Ну, епопея з Монобанком вже скончилася. Ну, ви її реально не переварюєте. Ну, а якби і чому я маю переварювати долбойобов і дурних людей? Хтось слухає Таїсію Повалій. Просто вона там вискочила у гэтых самих, у угле з гэтым самым. Я думаю, спочатку думаю, що гэта жонка Зеленскага, але потім побачив, що гэта не яна. Гэта Таїсія Повалій. Я про гэта не ў курсах. Так, в принципе, ўсё, што я хацеў сказаць і ўсё, што я хацеў распавесці, я распавёў. Таму быў рады, што вы
приділили увагу і витратили, власне, свій час на то, каб паглядзець і паслухаць, мабыць, толькі вы бы стваралі вось гэты самы інтэрактыў у чаціку тут і гэтак далей, за што я вам вельмі удзячны. Таму сустрэнемся зноўку праз тыдзень а 8 пры любых абставінах, ну калі я там не памру раптам. Ось будзе электрычнасць, не будзе электрычнасці, все адно у эфір я выйду. Таму да наступнага тыдня і слава Ўкраіне, і жыве Беларусь.